У самым сэрцы гістарычнага цэнтру гародні больш паўстагоддзя таму у 1961 годзе ўзнік невялікі сквер, якраз на месцы, дзе па ўсіх законах горадабудаўніцтва павінна быць самая шчыльная забудова. У пачатку 90-х гадоў мінулага стагоддзя тут былі праведзеныя археалагічныя раскопкі, а ў 2014 годзе у скверы з'явіўся знак-помнік, які інфармуе, што на гэтым месцы стаяў храм, вядомы як каталіцкі касцёл Фара Вітаўта, а таксама як праваслаўны Сафійскі сабор. Гэтак званая Фара Вітаўта – знакавы помнік для гарадзенцаў, хоць не існуе ўжо больш за паўстагоддзя. Але яшчэ жывыя людзі, якія былі сведкамі яе знішчэння камуністамі ў 1961 годзе. Яны пераказалі пра гэта сваім унукам і дзецям. Калі ўжо ў незалежнай Беларусі мы пачалі археалагічнае даследаванне падмуркаў Фары, дзесяткі людзей прыходзілі нас падтрымаць і апавесці пра абставіны яе знішчэння. Усе чакалі, што вось-вось пачнецца яе аднаўленне на аўтэнтычных падмурках, якія могуць трываць яшчэ не адно стагоддзе. На жаль, да гэтага справа пакуль не дайшла. Чаму гарадзенцы называюць гэты касцёл Фара Вітаўта, хоць яго будаваў Стэфан Баторый амаль 200 гадоў пазней? Чаму ад гэтага храма адмовіліся езуіты? Што ён значыў для гародні? Чаму яго ўзарвалі саветы? Паспрабуем пашукаць адказы на месцы. Гэты неіснуючы сёння помнік архітэктуры часта называюць Фара Вітаўта, хоць касцёл, пра які ідзе гаворка, быў збудаваны больш чым праз 1,5 стагоддзі пасля смерці Вітаўта каралём і вялікім князем Стэфанам Баторыем. Але па меркаванню гісторыкаў на гэтым месцы калісьці стаяў фундаваны Вітаўтам каля 1392 года першы гарадзенскі касцёл, збудаваны з дрэва. А Баторый паставіў на яго месцы ўжо мураваны касцёл у стылі рэнесансу. Стэфан Баторы быў адданым каталіком і вельмі шанаваў езуітаў, паспяховых змагароў за пашырэнне каталіцкай веры. Менавіта для іх ён і ўзводзіў касцёл Найсвяцейшай Панны Марыі ў сваёй улюбёнай гародні. Будаўніцтва пачалося ў 1584 годзе і закончылася ў 1588 ужо пасля смерці караля. Але езуіты адмовіліся прыняць шчодры дар, хоць іх пасланец, агледзеўшы толькі што пастаўлены касцёл, засведчыў: ён цудоўны. Прычына адмовы была банальна простай. Нядаўна створанаму ордэну не хапала кадраў. Усе былі занятыя на важнейшых франтах, найбольш у заходняй Еўропе. Таму новы касцёл быў перададзены гарадзенскай парафіі. Значна большы за ўсе іншыя храмы, ён быў відны з любога канца горада і далёка за яго межамі. Касцёл у 1782 годзе быў моцна пашкоджаны пажарам. Сродкаў на адбудову не хапала, і ў 1797 годзе фарным касцёлам стаў іншы, езуіцкі, імя святога Францішка Ксаверыя. А ў 1804 годзе новы гаспадар краіны, расійскі цар Александр I, сваім указам пераўтварыў Фару Вітаўта ў праваслаўную царкву, асвечаную як Сафійскі сабор. Непрывычнае рэнесанснае аблічча храма муліла вочы расейцам, таму пасля вялікага пажару 1892 года была праведзеная перабудова ў ісцінна рускім стылі з абавязковымі ажно 5 купаламі-цыбулінамі, какошнікамі і іншымі падобнымі атрыбутамі. У міжваенны час з гэтым у сваю чаргу не маглі змірыцца польскія ўлады, і помнік зноў ператварылі ў касцёл і наноў перабудавалі, але з-за недахопу інфармацыі не ў ягоным пачатковым рэнесансным стылі, а ў гатычным. Так Фара Вітаўта атрымала сваё трэцяе аблічча. Шчасліва перажыўшы вайну, помнік пачаў муляць вочы ўжо новым гаспадарам, камуністам.
Тыя размясцілі ў ім свае канторы, складалі планы пераўтварыць яго ў кінатэатр, потым у спартовую залу, а ўрэшце прынялі рашэнне яго ўзарваць. Нібыта з-за аварыйнага стану, што, мякка кажучы, было няпраўдай. Фара Вітаўта была знішчаная 2 лістапада 1961 года а 2 гадзіне ночы кіраваным выбухам. А на яе месцы зрабілі скверык, любімае месца гарадзенскіх выпівохаў. Планіроўка гістарычнага цэнтра Гародні сфармавалася ў 17-18 стагоддзях па канонах барокка. Фармавалася з такім разлікам, што тут не сустрэнеш ніводнай прамой вуліцы, усе маюць плаўнае закругленне. А ў ключавых пунктах пастаўлены на ўзвышшах касцёлы і з такім разлікам, каб куды мінак не ішоў у горадзе, абавязкова перад яго вачамі быў касцёльны гмах. Так фармавалася сістэма архітэктурных дамінантаў, мэта якой, акрамя іншага, была візуальная рэклама каталіцызму. Але калі набліжаемся да самага цэнтра, то на месцы галоўнай архітэктурнай дамінанты Фары Вітаўта бачым пустку. Гэта нібы як у чалавека, якому выбілі пярэдні зуб. У сённяшнім фарным гарадзенскім касцёле імя святого Францішка Ксаверія захоўваецца, працуе арган з Фары Вітаўта. Мы размаўляем з пробышчам гарадзенскага парафіяльнага касцёла ксяндзом Янам. Я хочу спытаць, скажыце, калі ласка, як гэты арган трапіў у ваш касцёл? Ну, гэты арган трапіў у наш касцёл у 42-м годзе. Менавіта калі Фара Вітаўта, гарнізонны касцёл, яго ўжо так называлі ў той час, быў зачынены. Скорей за ўсё гэта выносілі ўсё адтуль, і крыжы, і фігуры, ўсё туды выносілі, таму што ведалі, што ўжо гэтым касцёлу не будзе ніякой будучыні добрай. Поэтому гэты арган мясцовыя майстры, якія патрафілі, так яго перенеслі сюды. Калі 5 гадоў таму назад прыязджалі сюды нямецкія спецыялісты, бадалі гэты арган і сказалі, што гэты арган, ён не да канца разложаны. Яму як бы тут трошкі замала месца. Ён павінен быць трошкі шырэй разложаныя трубы яго, і ён меў бы яшчэ больш сваю эту сілу, моц граня. Я ведаю, што ў часы Першай святовай вайны, в часы нямецкай акупацыі Гародні, частка гэтага будынка выкарыстоўвалася як храм для нямецкіх салдатаў. А ў Другую святую вайну немцы ўжо яго не выкарыстоўвалі. Не выкарыстоўвалі, таму што гэта ўжо ў 39-м годзе, як только зайшлі сюды ўжо савецкая ўлада, чырвоныя войскі, касцёл ужо не функцыянировал як касцёл, як святыня, таму што гэта быў касцёл ваенны, гарнізонны, поэтому яго ўжо сразу і асвабадзілі. Скажыце, калі ласка, вот это нямецкія спецыялісты па арганах, яны неяк дапамаглі раскласці яго, нічога не рабілі? Не памаглі раскласці, толькі зрабілі праектна-сметную дакументацыю, паказалі, колькі гэта каштуе, і сказалі, калі вы будзеце згодныя, мы можам прыступіць хоць заўтра да рэканструкцыі аргана, да яго аднаўлення, для яго ремонту, тому што ён патрабуе ремонт. Арган — гэта таксама як жывы арганізм, які патрабуе таксама догляду і рэстаўрацыі, і чысткі, і настройкі, так як жывы арганізм гэты арган. А як ён гучыць, прабачце, на ваш густ, як ён гучыць у гэтым касцёле? В гэтым касцёле ён гучыць, конечно, вельмі так маестатычна, таму што ён гучыць нас не толькі падчас службаў, калі вядуцца службы ў касцеле, але таксама мы праводзім і фестывалі арганнай музыкі. Можа быць, варта распачаць збор сродкаў на разгортванне аргана, каб ён яшчэ больш маестатычна загучаў. Трошкі мы цяпер 2 гады таму назад трошкі яго падрамантавалі. Былі з Гданьска спецыялісты, якія, калі зайшлі, яны проста жахнуліся, што яны ўбачылі ўнутры гэта аргана, і праз цэлы тыдзень тут сядзелі, толькі ачышчалі яго. Што гэты пылесос быў заўсёды поўны ад гэтага кужу, ад пылі, ад усяго чаго, што яны там пазбіралі. Трошкі яны яго падрамантавалі, замянілі шмат часцей гэта аргана. Таксама мы збіралі. Быў такі ў нас адзін добры спонсор з Падмаскоўя, прыехаў, якраз ён кучуў нашы арганы, сказаў: добра, я якусь частку там вам заспансірую. Ён спонсараваў нам, потому што вельмі яму падабаліся нашы арганы. Там трошкі зроблена такая работа. Хацеў вас запытаць, калі касцёл Небавзяцця Панны Марыі ці Фара Вітаўта будзе адноўлены,
Чи готові ви розвітатися з тим арганом, вернути його у храм? Ведаеце, я думаю, што тыя спецыялісты, якія там будуць штосьці рабіць, яны скажуць, вы застаўце яго сабе, потому што, ведаеце, это як старая машына, пакуль яго разбярэш, каб вынесці, можна потым уже другі раз не сабраць. Танней новы паставіць. Танней новы будзе паставіць, ніжели гэты сабраць. Там уже, скажем так, если была б яна адбудавана фара Вітаўта, якая там мара, напэўна, ўсіх і прыхажан, і гаражан. Калі гэты арган быў зроблены, больш-менш? Гэты арган быў зроблены міжваенны час. Для новага гарнізоннага касцёла? Так. І гэты арган моцны тым, што ён мае 47 галасоў. 47 галасоў – это вельмі шмат. Ён мае свае бубенчыкі і званочкі. І ён, калі, напрыклад, у нас вядзецца якое спецыяльнае набажэнства, чи там спяваем калядкі, напрыклад, і там, дзе ў калядках гаворыцца, што зазванілі званочкі, арганіст таксама звоніць званочкамі. То есть гэты арган вельмі такі унікальны, поэтому вельмі шмат да яго зацікаўленасці. Па сваёй абшырнасці велічыні дапасоўваўся да гмаху фары Вітаўта. Так, менавіта. Калі ў 1992 годзе па ініцыятыве Александра Міленкевіча, тагачаснага віцэ-мэра гародні па культуры, мы пачалі археалагічныя раскопкі падмуркаў фары, да нас няспынна ішоў паток людзей з аповедамі пра фару, пра яе знішчэнне і праклёнамі ў адрас разбуральнікаў. Адзін дзядок з кульбакай выказаўся, каб сюды былі прыведзеныя людзі, якія вінаватыя былі ў знішчэнні помніка і працавалі над яго адбудовай. Як ён выказаўся, 300 грам хлеба на дзень, літр вады, а я над імі стаў бы з аўтаматам. Пачаць аднаўленне фары ў пачатку 90-х гадоў мінулага стагоддзя не ўдалося па прычыне агульнага крызіса ў дзяржаве, недахопу сродкаў. Раскоп засыпалі дробным жвірам, каб пры пачатку рэстаўрацыі яго можна было хутка прыбраць. У часы Лукашэнкі спрабавалі людзі, хрысціянская суполка, паставіць тут на святым месцы крыж, але яго зламалі, а арганізатараў павялі ў пастарунак. Тым не менш, улады адрэагавалі на грамадскую ініцыятыву і ў 2014 годзе паставілі гэты знак помнік, на якім інфармуецца, што тут быў касцёл, была праваслаўная царква, але няма адной важнай рэчы – імёнаў людзей, якія яго знішчалі. А яны даўно ўжо гісторыкамі знойдзены і ідэнтыфікаваныя. Гэта была б добрая навука і перасцярога для сённяшніх вандалаў. Калі падчас раскопак мы ўскрылі ўсе падмуркі, то былі ўражаны незвычайна вялікімі памерамі храма. Адна справа чытаць, даўжыня 58 метраў 60 сантыметраў, шырыня 23 метра, а другая пабачыць гэты гмах ад пачатку вуліцы да пачатку другой вуліцы. Падмуркі глыбінёй 3,5 метра, шырынёй 2 метры маглі стаяць яшчэ стагоддзямі. Была ідэя пакінуць іх раскапанымі, закансерваваць, побач паставіць стэнд з малюнкамі, фотаздымкамі, інфармацыяй пра помнік, каб увесці яго культурны зварот. На жаль, гэтага зрабіць не ўдалося. Я ввогуле супраць новабудоваў копіяў помнікаў на месцы старых аўтэнтычных. Я за тое, каб захоўваць помнікі аўтэнтычныя, нават іх руіны, кансерваваць, берагчы і захоўваць. Але ў выпадку з фара Вітаўта ў гародні сумненняў няма. Я трэба адбудаваць. Збурэнне гарадзенскай фары, нават мінуўшы паўстагоддзя, застаецца гучнай рэзананснай справай. У 2011 годзе па ініцыятыве выдавецтва «Гарадзенская бібліятэка» мы падрыхтавалі і выдалі кнігу з кампакт-дыскам «50 год без фары Вітаўта». Частку накладу затрымалі на мяжы беларускія мытнікі і скіравалі на экспертызу, пэўна, на пошукі экстрэмізму ці шкоднасці. Відаць, не знайшлі, і мы пачалі прэзентаваць гэтую кнігу ў гарадзенскіх касцёлах. Магчыма, гэта мела ўплыў на грамадскую думку, і ўлады адрэагавалі. Паставілі на месцы фары памятны знак. Пэўна, ім здаецца, што справа закрытая. Але гарадзенцы так не лічаць. Аднаўленне фары Вітаўта, галоўныя архітэктурныя дамінанты гістарычнага цэнтра гародні, можа стаць агульнанацыянальнай справай. Яна павінна быць праведзеная. Так, як у 19 стагоддзі гэта стала агульнанацыянальнай справай у Чэхіі аднаўленне касцёла святога Віта. Вся краіна збудавала гэты касцёл. Тая акцыя стала кансалідацыяй чэшскай нацыі. Быць можа, адбудова фара Вітаўта прычыніцца да кансалідацыі нацыі беларускай.